У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант. Праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант. Праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант. Праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Напэўна, перад урачыстасцю Божай міласэрнасці, дзень чацвёрты. Езу найміласэрнейшы, Ты святло ўсяму свету. Прымі дадому найнечасціўшага сэрца свайго душы язычнікаў, якія цяпер яшчэ не ведаюць, цябе яшчэ не ведаюць. Няхай промень ласкі Тваёй асветліць іх, каб яны разам з намі праслаўлялі незвычайную міласэрнасць Тваю, і не адпускай іх з дому найлітасціўшага сэрца свайго. Ойча спрадвечны, глянь вокам міласэрнасці сваёй на душы язычнікаў і тых, хто цябе яшчэ не ведае, а хто прабывае ў найлітасціўшым сэрцы Езуса. Прыцягні іх да святла Евангелля. Учыні, каб яны праслаўлялі шчодрасць міласэрнасці Тваёй на векі вечныя. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, сышоў да адхвані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага. Адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, душу і боскасць Наймілейшага Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, душу і боскасць наймілейшага Твайго Сына і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Болеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго болеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго болеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго болеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго болеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго болеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго болеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго болеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраю Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраю. Ахвяраем Табе. Кроў і вада, якая выплыла з Найсвяцейшага Сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. святы Ян Павел II, Маліся за нас. благаслаўлёны ксёндз Міхал Забудзька, Маліся за нас. благаслаўлёны айцец Браніслаў Маркевіч. Маліся за нас. Таямніцу сакрамэнтаў наймашыя ўсе, Радзіць старое права, Божа новы завет, што нам розум не тлумачыць, свято веры прынясе, Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Обмыв нас грехов, обмыв нас грехов. Алілуя, алілуя. Ён смерць перамог, Ён смерць перамог. Алілуя, алілуя. Ён Пан наш Бог, Ён Пан наш Бог. Алілуя, алілуя. Дзень поўны хвалы, дзень поўны хвалы. Алілуя, алілуя. Узрадуйся й ты, узрадуйся й ты. Алілуя, алілуя. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Дарагія браты і сёстры, пакорна просім Пана Бога нашага, каб асвяціў гэтую воду, якой мы будзем акропленыя, на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраменце. Пане Божа Усемагутны, выслухай ласкава нашыя малітвы, каб мы, узгадваючы дзівосную справу нашага стварэння, яшчэ больш дзівосную справу нашага адкуплення, асвяці гэтую воду, якую Ты стварыў яе, каб давала урадлівасць нівам, каб умацоўвала і ачышчала нашае цела. Таксама учыніў, каб ваду прыладай Тваёй міласэрнасці, бо праз яе Ты вывеў свой народ з няволі, наталіў яго смагу да пустыні. У прадказаннях прарокаў вада была знакам новага запавету, які Ты пажадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце, праз воду, якую Хрыстус асвяціў у Іардане, Ты адкупіў у купелі адраджэння нашу сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вада нагадвае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ачышчанымі ў час пасхальных урачыстасцяў. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Славяся ў час хрышчэння, шчыра ўсё прымаю. Годна з Бога настаўленне, еднасці быць жадаю. Богу падзяку ўзнясём, кліча Ён нас у Божы дом, з ім быць заўсёды прагну. Ворага злога яго загады я абяцаў адынуць. Гнеў і гардыня, раскош улады, трэба цяжар твой скінуць. Я пазбягаю спраў ліхіх, бо страх і мукі толькі ў іх клічуць да вечнай смерці. Я давяраюся Пану Богу, буду з грахом змагацца. Ойча, ратуй нас ад спраў ліхога, дай нам святымі стацца. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Хвала на вышынях Богу! А на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Хрысце. свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Божа, Ты няспынна памнажаеш праз хрост дзяцей Твайго Касцёла. Дапамажы Тваім верным добрасумленна выконваць хрысціянскія абавязкі, якія ўсклаў на прынятых з вераю сакрамант. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У дзень Пяцідзесятніцы ўстаў Пётр разам з 11 і прамовіў моцным голасам да іх: Мужы Ізраэля, выслухайце гэтыя словы. Езус з Назарэту быў мужам, якога Бог паказаў вам у сіле, цудах і знаках, што Бог учыніў праз яго сярод вас, як і самі ведаеце. Вызначаная воля і прадбачанне Божае выдала яго, а вы, укрыжаваўшы рукамі бязбожных, забілі яго. Але Бог уваскрасіў яго, вызваліўшы ад мукаў смерці, бо немагчыма было, каб яна трымала яго. Давід жа гаворыць пра яго: Я заўсёды меў Пана перад сабою, бо ён праваруч мяне, каб я не пахіснуўся. Таму усцешылася сэрца маё, і ўзрадаваўся язык мой, і цела маё будзе спачываць у надзеі. Бо не пакінеш душы маёй у адхлані, не дасі святому твайму убачыць тленне. Ты даў мне пазнаць дарогі жыцця, Ты напоўніш мяне радасцю перад абліччам Тваім. Мужы і браты, дазвольце мне сказаць вам адкрыта пра патрыярха Давіда, які памёр і пахаваны, і магіла ягоная знаходзіцца сярод нас па сённяшні дзень. Будучы ж прарокам і ведаючы, што Бог прысягнуў яму пасадзіць на ягоным троне патомка ягонага, ён прадбачыў і казаў пра ўваскрасенне Хрыста, што не засталася душа яго ў адхлані, і цела ягонае не ўбачыла тлення. Гэтага Езуса ўваскрасіў Бог, чаму ўсе мы сведкі. Вось узнесены правіцаю Бога і атрымаўшы ад Айца абяцанне Духа Святога, ён выявіў тое, што вы бачыце і чуеце. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Сказаў я Пану, Ты мой Пан, Пан частка спадчыны маёй і келіха майго, Ён лёс мой трымае. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Благаслаўляю Пана, які даў мне параду, бо нават начамі вучыў мяне маё нутро. Пана заўсёды маю перад сабою, бо ён праваруч мяне, я не пахіснуся. Захавай спачываць бяспечна, бо не пакінеш душы маёй у адхіленні, і не дасі Святому Твайму ўбачыць тленне. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Ты дарогу жыцця мне пакажаш, паўната радасці перад Табою, вечнае шчасце праваруч Цябе. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Радостное свято, пасхальная ахвяры, верные приносят прославление дары. Откупила велича Христос наш безвинный, поеднал с Отцом нас, змыл грехи провинны. У бои великим смерть життя сустрела, хоть помер усё ж ён, благодарит смело. Окажи, Мария, что вожу в дорозе, у вас живые, годе быть тревозе. Этому анёлы светками там стали, только полотно вы вобранка ляжали. У вас кружок Христос, Бог мой и надея, местом же споткания буде Галилея. Сапраўды воскрес ён, гэта цуд праўдзівы, смерці пераможца, будь жа літасцівы. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Вось дзень, які Пан учыніў, будзем радавацца ў ім і весяліцца. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час жанчыны, хутка адышоўшы ад магілы, са страхам і вялікай радасцю пабеглі паведаміць вучням ягоным. І вось Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце». Яны ж, падышоўшы, абнялі ногі ягоныя і пакланіліся яму. Тады кажа ім Езус: «Не бойцеся, ідзіце паведаміць братам маім, каб ішлі ў Галілею, там мяне ўбачаць». Калі яны былі ў дарозе, некаторыя з варты прыйшлі ў горад і паведамілі першасвятарам пра ўсё, што сталася. Тыя сабраліся са старэйшынамі, параіліся і далі жаўнерам даволі шмат сярэбранікаў, кажучы: «Скажыце, што вучні ягоныя прыйшлі ўначы і выкралі яго, калі мы спалі. І калі гэта дойдзе да вышэйшага намесніка, мы пераканаем яго і ўратуем вас ад непрыемнасцяў». Яны ж узялі серабранікі і зрабілі так, як іх навучылі. І разнеслася чутка пра гэта сярод юдэяў аж да сённяшняга дня. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сёння мае другі дзень святаў. З мёртвых паўстання Езуса Хрыста. На пачатак вас акрапіў вадою паводле традыцыі, якую я падтрымліваю, каб усіх людзей, асабліва парафіян, абліць вадою, вы былі давольныя, як я вас абліваў, я таксама. Хоць я сухі быў, ёсць такая непісаная традыцыя, што на другі дзень абліваецца кагосьці вадою. Навошта? Бо калі вада і шмат на нас пападае, то мы так аж нас трасе. Гэта таксама трасе такое, так званы звычай, калі вучні прыйшлі, вучні здзівіліся. Страх, няма цела, прыйшлі жанчыны, таксама выкралі цела, шок, татальны шок, што не было цела Езуса Хрыста, а што ён уваскрос. Это зусім штосьці не з гэтага свету, не з гэтай байкі, як я гавару, не з гэтага прызвычаення, да якога чалавек прывык. І як мы думаем, жанчыны бачылі пусты гроб, і што, паверылі, што Езус Хрыстос уваскрос? Не. Як памятаем, нават абвернуцца і бачыць Езуса Хрыста і не пазнаюць яго, будзем чытаць у Евангеліі паводле другого евангелісты. Бо будзе Езус Хрыстос і нават скажа, калі ты забраў, Марія Магдалена скажа, калі ты забраў Езуса Хрыста, ты скажы, дзе цела яго. Я пайду і забяру. Ці пусты гроб з'яўляецца знакам на з мёртвых паўстання Езуса Хрыста? Конечно, нет. Па сённяшні дзень вандруе да святой зямлі тысячы пілігрымаў. Тыя, што прыязджаюць з веры, тыя оттуда выязджаюць узмоцненыя. Бо сапраўды, як я гавару, гэта, як бы хтосьці назваў вельмі прыгожа, быць у святой зямлі — гэта адчуць пятую Евангелію, нанова перажыць тое, што. Але калі ты не маеш ніякой веры, то што там перажываеш? Некаторыя гавораць там, што гэта з'яўляецца пуп зямлі, цэнтр зямлі. В том месте показывает, где Иисус Христос, где был гроб, где земля святая, там, где Иисус Христос лежал в гробнице, так называют это место не с веры, а и так с центра земли, вот трэба отвести, где пачатак яе, показать, где ён ёсць, як бы сердце на земле. Чи не мае середину земли? Земля не мае середины земли. Яна везде, там, где мы ёсць, лічыцца середина земли. Бо чалавек там жыве, і для нас лічыцца наш свет там, где мы знаходзімся. Але Бог хоча паказаць нам штосьці большае, на штосьці большае звярнуць увагу праз гэтыя святы, якія мы сёння перажываем. Жанчыны, бачым, хутка адышлі ад магілы і са страхам і вялікай радасцю пабеглі паведаміць вучням. Откуда гэтую радасць атрымалі? Калі будзем чытаць трошкі раней, аб'явіліся ім два анёлы, которые сказали: «Не яго тут, не яго тут». Адзін са святароў гаворыць, калісьці быў у святой зямле з адной групай. Ну і там, каб дайсці сапраўды да гробу ў святой зямле, это ніколі не быў, только рассказываю з расказу чыйгосьці. Каб дайсці да гробу, там, дзе Езус Хрыстос, цела Езуса Хрыста спачывала, вот трэба стаяць у чарзе, доўгай-доўгай. А вот сталі мы з раніцы ў гэтай чарзе стаялі. Ну, потом вышло так, што якісьці з праваслаўных свяшчэннікаў высокапастаўленых прыехаў, каб адправіць там імшу у грабніцы святой, там, дзе цела Езуса Хрыста ляжала. Ну и закрыли, что нельзя было пилигримов вести. Чакалі мы 2,5 гадзіны, столько трывала літургія. Потом адчынілі. Уже наша очередь пришла, мы уже стоим, а ведаем, что в 17:00 мы маем імшу святую, трэба ісці на эту імшу. И мы уже стоим первые ў чарзе, и до нас приходит говорит, святарь, который там был головный, говорит, ну что, 6:45. Говорит, пошли. Пошли на імшу. Говорит, ехали на імшу. Ну, мы уже пошли, у нас імша по плану, она запланирована, к тому моменту є план. А мы тут полгодины не можем перенесем. Не пошли на імшу, говорит. Я знаёмы говорит, так, ну, серьезно, збунтавала. Збунтавала, думаю, як то на імшу? Мы приехали, как поглядеть эту гробницу, уже нельзя, завтра уже будет. Не убачым гробницы, не будем в том месте, где мне хотелось побыть. А говорит, ну и что далее? Говорит, ну и сижу я збунтованный такие на этой імши, на їй присутнічаю, ну і чую гэтыя словы, якія Езус Хрыстос гаворыць у Евангеліі, альбо якія анёлы гавораць у Евангеліі для тых жанчын. Чаго вы шукаеце мёртвага сярод жывых? Няма яго тут. Ён уваскрос. Гаворыць, я зразумеў, словы чыста да мяне. Сапраўды, чаго я прыехаў? Што ў гэтай грабніцы хацелі ўбачыць? А Езус Хрыстос, Ён жывы, Ён жыве посерад нас. І ў постаці Святой Камуніі сёння прыйдзе той самы. І мы шукаем якісьці доказаў, якісьці довадаў на тое, што Бог сапраўды жыве, калі Ён прысутны, калі мая вера пра гэта мне гаворыць, то які мне яшчэ большы доказ патрэба? Што я прыеду ў гэту грабніцу, я там не вярнуся? Шмат хто прыязджае. І шмат хто выязджае з такім самым сэрцам, не перамененым, і не вярнуўся. Паглядзіце, чаму Пан Езус на пачатак, калі паўстаў з мёртвых, не аб'явіўся Іраду, які яго выдаў, Пілату, які яго выдаў, фарысеям, жидам не объявился. Он мог бы сказать: «Ага, видите, вы меня забили, я же, ага, все, что вы хотите теперь? Ну теперь попробуйте забить, поймайте меня, как умеете, если погулять себе у дорожки». Чи вы навернулись эти люди? Не вернулись. Нет. Так чаму Пан Езус аб'яўляецца тым, з якімі хадзілі апосталы? Бо яны маюць падставу веры, якуюсьці маленькую. Не маем такіх шмат цудаў, дзе сапраўды Бог аб'яўляецца, і хтосьці адразу яму, і ён адразу навяртаецца, становіцца новым хрысціянам. Не маем шмат. Маем в Святом Писании описанного Павла Святого, але той жыў паводле Божага закону і быў перакананы, што борацца за Бога, за праўду Божую. І думаў, што хрысціянства — гэта секта. Пока ў гэтым не убачыў, калі убачыў, Ісус Христос яму паказаў усе знакі, ён зразумеў, што не, аднака бароўся з самым Богом. І гэта единственный был способ, калі чалавек навярнуўся ў такі спосаб. Бо запэўна не аднаму камусьці ў жыцці Езус прыйшоў, і Бог прыйшоў і зрабіў цуд, але яны да касцёла не вярнуліся. Я знаю таксама з этой парафіі такіх случаев, што цуд адбыўся ў іх, а яны, выдавалася, што так, але касцёла звярнуліся. Няма шансу. Няма шансу. Выдавалася, што ўсё, ну ўжо ёсць знак, ўжо больше знака не трэба. Бог ратуе жыццё табе, дае новы шанец. А ты да касцёла, і то на першыя 5 дней, 10, і ўсё уже потом. Все потухло. Так, что человека может уратаваць, як не вера? Толькі вера. І гэтая вера нас сёння прыводзіць сюда. Гэтая таксама вера жанчын прывяла ў грабніцу. Яны шукалі Езуса Хрыста, а Езус Христос паказаў ім сэнс веры сапраўднай. Вот паглядзіце, што я вам говорю. Всё гэта сполнилось. Бо калі чалавек будзе чытаць Святое Пісанне, калі ён яго будзе разважаць, то ён, напэўна, знойдзе знак і ў сваём жыцці адкажа на шмат пытанняў. Глядзіце, калі яны былі ў дарозе, каб яны стаялі на месцы, нічога бы не было. Але калі яны былі ў дарозе, яны паверылі анёлам, гэтай жанчыны. Калі яны былі ў дарозе, тады ім аб'явіўся Езус Христос. Каб яны стаялі на месцы, калі мы будзем стаяць на месцы і штосьці чакаць, у нашым жыцці не будзе ніякога цуда. У Евангелии постоянно штосьці робіцца, дзейнічае. Езус Христос постоянно дзесьці ходзіць, штосьці робіць. Апосталы таксама пасля уваскрашэння Езуса Христа будуць таксама постоянно ў дарозе. Абрахам постоянно ў дарозе. Ісаак постоянно ў дарозе. Усе постоянно вандруюць. Гэта ёсць хрысціянства, наша вандроўка. Не говорю, что мы маем сегодня переехать в такую парафию, не, альбо спакавацца, ехать, походить по свеце. Не, але наша дарога духовная, да якой мы пакліканы, каб мы гэтую дарогу, пра гэту дарогу памяталі. Бо калі мы будзем у дарозе, то нам сапраўды аб'явіцца цуд. А жаўнерам, ну, видите, не было нічога. Калі тут написано таксама, тады сабраліся жаўнеры, калі таксама былі ў дарозе жанчыны. Написано, калі яны былі ў дарозе, то некаторыя з варты прыйшлі ў горад і паведамілі першасвятарам пра ўсё, што сталася. Пра ўсё. Тады сабраліся старэйшыны і параіліся, і сказалі этим жаўнерам: «Дадзім шмат сарэбнікаў», грошы. Што сённяшні свет таксама. За грошы можна прадаць веру. Прадаць веру можна за грошы. Так як Якуб і Эзав. Эзав за миску супа продал свое первенство. За миску супа, нет. Такую вызнагароду, такое добро. Ну, конечно, там поступный трохі способ, які было зроблена. Но все равно так легко человек, калі ў крызіснай ситуации, может отречиться от своей веры. Ну і просім затым, браты і сёстры, каб і мы, можа, не чакалі знаку ў нашым жыцці, не шукалі яго, бо ён быў, і, можа, яго не заўважылі, а зрэшты ён нам не патрэбны. Але каб наша вера узмацнялася, і мы, дзякуючы гэтай веры, узрасталі, не дзякуючы сярэбранікам, якія атрымоўваюць жаўнеры і потом яка хлусню гавораць, але дзякуючы таму, што мы чуем у Евангеліі. Каб гэтая Евангелія сапраўды была нашай альбо нашай дарогай, жыццём і праўдай. Амэн. Для Бога, які уваскрасіў свайго Сына і кліча нас да новага жыцця, узнесём супольныя просьбы і малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб ён няспынна аднаўляў сваю веру ў праўду Уваскрасення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянаў, каб паляпшэнне дабрабыту не зрабіла іх абыякавымі да голасу Хрыстовага Евангелля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто павінен сёння працаваць, каб таксама яны спазналі радасць і спакой уваскрослага Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх ахрышчаных і за тых, хто рыхтуецца да прыняцця хросту ў гэтыя дні, каб іх духоўная перамена прынесла добры плод у іх жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб усе хрысціяне зразумелі вартасць частага прыняцця Святой Камуніі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб удзел у таямніцы смерці і ўваскрасення Пана Езуса напоўніў наша жыццё спакоем і Божай радасцю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, у сваёй любові паслаў свайго Сына, каб ён праз сваю смерць падняў чалавека з Табою. Удзялі нам ласку трывалага шчасця і вечнай радасці ў небе разам з Тваімі святымі праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Наша За нас Хрыстос васкрос. Алілуя. Мір і радасць нам прынёс. Алілуя. Ён у славе і красе. Алілуя. На зямлі спявайце ўсе. Алілуя. Божую явіў любоў. Алілуя. Дзіўным велічным сваём. Алілуя. Смерці ўладу ён скрушыў. Алілуя. Рай нябесны нам адкрыў. Алілуя. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Міласэрны Божа, прымі ласкава дары Твайго народа і ўчыні, каб адроджаныя праз веру і хрост, мы дасягнулі вечнага шчасця праз Хрыста Пана нашага. Амэн. А Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Дзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Хрыстос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё, і Ён узяў грахі свету і сваёй смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавечества ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у найсвяцейшы дзень звёртвыхпаўстання Пана нашага Езуса Хрыста праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрашэнне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякай складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным Целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, з біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся. Таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць: «Ойча наш, Каторы ёсць у небе, свяціся. Свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усякага злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжнім знак супакою. Барану Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. Цудны Пан натуры, што стварыў зямлі абшар. Выйшаў з гробу, знішчыў муры, дзесьмяродны Валадар. Варта пакідала зброю, не валодае сабою. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. Езу Хрысце, дай збаўленне, далучы і нас усіх. Праз Тваё ўваскрасенне да супольнасці святых. У небе перад Сынам Божым, хай хвалу ўзносіць кожны. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. Слёзы з твару выцірайце, праганяйце з сэрца грэх. Песні радасна спявайце, хай гучыць вясёлы смех. Уваскрос Пан над намі, Ён жыве, Ён разам з намі. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. Што для Пана, а ты зброя, камень перашкоды ўсе. Не стрымае злая воля, цуд, што нам жыццё нясе. Знішчыць Бога, хто стараўся, надарэмна намагаўся. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. Бог магутны, Пан натуры, што стварыў зямлі абшар. Выйшаў з гробу, знішчыў муры, бессмяротны Валадар. Варта пакідала зброю, не валодае сабою. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. Ісус Христе, дай збаўленне, далучы і нас усіх. Праз Тваё ўваскрасенне да супольнасці святых. У небе перад Сынам Божым, хай хвалу ўзносіць кожны. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. Вясёлы дзень для нас настаў, якога свет увесь жадаў. Сёння Хрыстос з гробу ўстаў. Алілуя, алілуя, алілуя. Уладар нябесны нам прыбыў, як свет на сонейку засвіў. Па смерці з намі зноў зажыў. Алілуя, алілуя, алілуя. Пякельну не трухаяваў, усіх злачынцаў пакараў, а грэшным ласку дараваў. Алілуя. Памолімся. Просім Цябе, Божа, няхай пасхальны сакрамэнт напоўніць нашы душы ласкай, каб мы сталі годнымі Тваіх дароў, бо Ты прывёў нас на шлях вечнага збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Прыміце яшчэ раз найлепшыя віншаванні з нагоды урачыстасці, якую мы сёння перажываем, і яна аж трывае 8 дней. Актава, і мы чуем заўжды гэты першы дзень з мёртвых паўстання Езуса Хрыста, каб сапраўды мы былі заўжды напоўненыя Божай любоўю і былі прыгожыя, чыстыя. Шмат вас сёння на камуніі было. Гэта вельмі добра і прыемна. Прыпомніў такі анекдотик, што прыйшла старушка і спавядаецца ў ксяндза і гаворыць: «Ой, зграшыла я пыхаю, гаворыць. Пыхаю ты, пыхаю, зграшыла. Ну, я пагляжу ў зеркало и говорю, якая я прыгожая». Святар гаворыць, адварачваецца, глядзіць на яе: «Это не пыха, это ты слепая». Прыміце Божае благаславенне. Хай вас напоўніць сапраўднай радасцю і супакоем. Пан з вамі. І з духам тваім. І хай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амэн. Ідзіце. Чакайце. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Алелюя. Алелюя. Дзякуем Пану Богу. Алелюя. Алелюя. Памолімся таксама за святой памяці Папы Францішка, які, ведаеце, сёння з раніцы памёр. Просім для яго радасці жыцця вечнага ў Валадарстве Нябесным. Уладарка неба, усцешся, алелюя. Бо той, каго ты пад сэрцам насіла, алелюя. Уваскрос ён, як прадказваў, алелюя. Богу за нас маліся, алелюя. Весяліся і радуйся, Панна Марыя, алелюя. Бо ўваскрос Пан праўдзіва, алелюя. Молімся, Божа, Ты праз уваскрашэнне Свайго Сына, Пана нашага Езуса Хрыста, напоўніў свет радасцю. Учыні, просім, каб праз заступніцтва Яго Маці Панны Марыі мы атрымалі радасць вечнага жыцця. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Добры Езу наш Пане, Дай ім вечнае спачыванне. Добры Езу наш Пане, Дай ім вечнае спачыванне. Добры Езу наш Пане, Дай ім вечнае спачыванне. Няхай адпачывае ў супакоі вечным. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. І заспяваем што-небудзь радаснае. Радуйся, неба, Уладарка, бо той, каму ты ёсць маці, з мёртвых паўстаў згодна з Словам, а ты маліся за нас Бога. Алелюя.